Добрый дзень. Рэгіянальная газета вырашыла правесці эксперымент. Некаторы час мы паходзім па горадзе, і я буду абсалютна неведушай. Я буду хадзіць у акулярах, якія мы спецыяльна заляпілі. Вось такім чынам. Я ў іх нічога не бачу, нават тут знізу мы прыляпілі такую штуку. Настя, паглядзіце, бачыш ты што-небудзь? О, господи, не, карацей, я таксама нічога не бачу, сапраўды, гэта нейкі жах. Ну, яны трохі страшненькія, але мы стараліся, каб сапраўды нічога не бачыць. Я яшчэ буду хадзіць з заплюшчанымі вачыма. Мне ў дапамогу такі парасончык, якім я буду спрабаваць арыентавацца ў прасторы. Вось, карацей, паглядзім, што атрымаецца. Сон, зорок казачных фантом, ён срэбраны прайшоў дажджом маіх думак патаемны шлях зіхаціць у вачах. Ноч для твоих жаданняў час, дзень іх няяўны водгалас, вогнішча раздуй сваіх надзей, будзе новы дзень. Зяне цемры святла змрок, да іх смялей ідзі, адкінь сумненні, толькі крок адзін і крок хутчэй яго зрабі. Крылы мары расчыні насустрач ветру ты, і на імгненне растварыся ў чысціні сваёй душы. Ночь для твоих жаданняў час, дзень іх няяўны водгалас, вогнішча раздуй сваіх надзей, будзе новы дзень. Зяне цемры святла змрок, да іх смялей ідзі, адкінь сумненні, толькі крок адзін і крок хутчэй яго зрабі. Крылы мары расчыні насустрач ветру ты, і на імгненне растварыся ў чысціні сваёй душы. Сердце у тишине, гук твоих хмар у вышине, вогнішча раздуй своих надей, будзе новый день. Зяне цемры святла змрок, да іх смялей ідзі, адкінь сумненні, толькі
as the color of the river, I taste your name, roll it around my tongue. Dark as the color of a river, I sense there's danger that does not hinder me. I take you in before I realize, and I breathe with you before I realize. Like the lover down the river, like the stories not yet told, like a mirror of the river. With you I see myself. Dark as the color of a river, you're coming closer. I dare not even speak. Dark as the color of a river, I see you trembling. I reach out my hand. I take you in before I realize, and I breathe with you before I realize. Like a lover down the river, like the stories not yet told, like a mirror of the river. With you I see myself. No regrets, they're wasted anyway. Turn around, I'm not here to harm you, and I take you in before I realize, and I breathe with you before I realize. Like a lover down the river, like the stories not yet told, like a mirror of the river. With you I see myself. Like a lover, like a river, like the stories that's never told, like a mirror down the river. With you I see myself. Самое нязручнае, калі я не бачу вось зараз, не то, што я баюся урэзацца нават у машыну ці зламаць там ногі на дарозе. Для мяне самае нязручнае гэта грошы, потому што я абсалютна не магу намацаць, якая гэта купюра, колькі мне даюць рэшты, і гэта мяне проста, ну так, вельмі бянтэжыць. Я нават не магу падлічыць, колькі ў мяне ў кашальку грошай. Таму я проста брала самую буйную купюру, якую я ведала, што ў мяне там ляжыць буйная купюра, і давала яе. Мне давалі рэшту. Паглядзець, ці правільную рэшту мне даюць, я проста не магу. Таму што я не разумею, колькі гэта грошай. На вобмацак я яшчэ 100 000 неяк магу адрозніць, бо там, як я намацала, там нешта ёсць такое рэльефнае, а на астатніх грошах не. Таму для мяне гэта было самае нязручнае. Але усе нейкія хібы кампенсавала тое стаўленне людзей, якія проста самі падыходзілі, праводзілі мне, дапамагалі. Мяне проста, ну, я была вельмі здзіўленая і ўдзячная ўсім. Мне правда было соромна перад імі, што я трохі прыкідваюся. Ну, але я думаю, што калі сапраўды будзе сітуацыя, чалавек сапраўды будзе невідушчы, то некаторыя людзі яму дапамогуць.